Лейтматывам гэтага года для беларусаў сталі словы папсовай расійскай песні. Мы не зналі друг друга да этого лета. Чаго беларусы пра сябе не ведалі, што даведаліся, вынікі года мы падводзім сёння. У студыі Віталь Цыганкоў, Уладзімір Мацкевіч і я, Святлана Калінкіна. Вітаю, калегі. Привет. Ну, галоўнае адкрыццё гэтага года пра нас саміх, па-вашаму. Якое? Уладзімір. Ну, сапраўды, адкрыццё тое, якое хавалі самі ад сябе, што мы ўсё ж такі народ і нацыя, не горшыя, можа і не лепшыя за астатнія, але здольныя да, ну, вось праяваў дзеяння. Хоць і не перамаглі, на жаль, да канца года, але тым не менш паказалі самі сябе. Я думаю, што будучых падручнікаў гісторыі, гісторыі незалежнай Беларусі, гэты год зойме, ну, як мінімум, не менш, чым 91-й, 94-й, мне здаецца, калі ўже там 96-й не будзем браць, ну, можа быць, пасля 94-го, гэта самы важны год гісторыі Беларусі. І будзем спадзявацца, што 21-й таксама войдзе в падручнікі гісторыі ўжо з нейкай самай галоўнай навіной, якая была закладзена падзеямі 20-го году, але, калі вот адказаць на сла на ваше пытанне, то тое ж самае ўжо мем і знакамітая фраза, што вы неверагодныя, неймаверныя, вы невероятныя. Гэта, напэўна, і стала самым галоўным вызначэннем гэтага году. То, што сапраўды многія беларусы пра сябе не здагадваліся, як пра народ. І ўжо, мне здаецца, пасля 20-го года вот многія стэрэатыпы, якія гучалі там і сярод нас, і за межа Беларусі, там на постсавецкай прасторы, пра нейкіх там занадта талерантных, ціхіх, вот ўжо ніхто пра гэта не скажа, ніхто не вякне, паколькі як толькі ён гэта вякне, адразу вспомніць гэтыя кадры, дзе 300 тысяч на вуліцах Менску. Вось. І такія все стэрэатыпы, яны адышлі, здаецца, назаўжды. А я вось паспрачаюся. Многія якраз вось ужо напрыканцы года сталі пісаць, што менавіта таму, што беларусы такія мірныя, такія талерантныя, такія неверагодныя, рэвалюцыі не перамагла ў гэтым годзе. Што менавіта таму, што быў абраны шлях мірнага пратэсту, усё гэта зацягнулася і зараз невядома, як будзе развівацца. Ну так, ёсць такі момант, ёсць такое меркаванне. Да, і вось тут трэба падзяліць трохі, бо вось гэтая праграма Янкі Купалы, там больш за 100 гадовая, людзьмі звацца. Нарэшце можна яе лічыць завершанай. Вось мы сталі людзьмі і не сорамна нам называцца беларусамі. Паглядзіце, што з дыаспарай адбываецца, калі шмат якія людзі там па эканамічных ці нейкіх чынніках з'ехаўшы, ну, саромеліся, да, казаць, што яны беларусы, а і невядомая нікому краіна там і так далей. Зараз яны з гонарам кажуць, мы беларусы. І вось мірны супраціў, які сапраўды пакуль не прывёў да перамогі. Гэта сучасная форма супраціву, пратэсту, рэвалюцыі, сучасная форма 21-га стагоддзя вось гэтай, ну, гуманнай эпохі, так скажам. Да? Калі б гэта там адбывалася там яшчэ 30 год таму, то, напэўна, была б і кроў, там і ўсё астатняе, былі б і бойкі. І, дарэчы, у 90-е гады гэта ўсё было. А так, не было сілаў роўных, каб перамагчы. Ну і зараз мы у цяжкім становішчы. Так, 20-ы год можа і стане гістарычным годам, да? Але перамога, напэўна, ўсё ж такі толькі наперадзе. Ён не стаў лёсавызначальным для краіны. Я подтверджу, что дискуссии в наших передачах, какие мы ведем в размове Белсатовской, как раз протягиваются самыми разными разумными людьми на эту тему мирный, тенемирный протест. Приводятся некие историчные параллели, статистика, что менавіта мирный протест частей перемагая, что менавіта мирный протест робить его массовым. Але от сапраўды, ну, можно зразуметь, ну, скажем, такія пачуцці тых беларусаў, якія зараз адчуваюць, што вот на дадзены момант перамогі няма, ну варта задумацца, вось калі б сапраўды яна немірным шляхам адбылася б в тыя крытычныя жнівеньскія дні, ці не стала б гэтая перамога такой, скажам, таксічнай,
ці не стала б гэта перамога, як прыводзіць прыклад там умоўна Кыргызстану, калі проста змена аднаго лідара на іншага кланавай, так, і не адбылося так. б змены грамадскай фармацыі, не адбылося б пераход да дэмакратыі. Так. Вось пра што задаюць пытанне многія мысляры. Ну і вось Егораў Андрэй, ён вельмі слушна кажа, што калі б мы перамаглі там 9-10 жніўня, мы б не адчулі ці не змаглі адчуць вось гэтага станаўлення грамадзянскай супольнасці. Гэта, на гэта патрэбен час. І можа быць гісторыя, там Бог, космас далі нам гэты час, каб мы трохі пачалі сябе разумець, а не толькі адчуваць. Бо ось як мінулым годам ты, Віталь, шукаў з намі слова году, да? Вось па мне так сёння слова году это ашчушчэнне. Ну такое недарэчнае слова, але ж тым не менш яно пайшло. І вось мы жылі на ашчушчэннях, на пачуццях, і шмат што рабілі на пачуццях. Можа быць без разумнага там кемлевага планавання і так далей. А вось для мяне слова году гэта надзея. І у чым парадокс, што вось адчуванне беларусаў, абуджэнне беларусаў, такое публічнае абурэнне тым, што адбываецца ў краіне. Яно, на мой погляд, пачалося з надзеі, калі ну, выбарчай кампаніі з'явіліся, парадокс, амаль што наменклатурныя твары. Вось як гэта разумець? Ведаеце, і гэта для мяне такі трывожны момант, што з аднаго боку Беларусь узнялася і сапраўды ну, беспрэцэдэнтная па маштабу акцыі пратэста, такі грамадзянскі актывізм, салідарнасць, такое адзінадушшае, што мы хацім жыць у іншай, мы хацім жыць у сучаснай краіне, а ў нейкім аскалёпку Савецкага Саюза, з аднаго боку. А з другога боку ўсё ж такі застаецца такі давер да твараў з наменклатуры, да пошуку тых, хто ёсць ва ўладзе, але прыстойны чалавек, што па-ранейшаму няма даверу да апазіцыі, якая 26 гадоў гаварыла тое, што вось сёлета загаварылі ўсе. І вось гэта такая Вы ацэньваеце негатыўна, што вот паводле сацыялагічных зараз апытанняў, я ацэньваю гэта як трывожна. Самыя папулярныя палітыкі. Я ацэньваю як трывожны такі момант. А што тут трывожнага? Беларусы ўсё-такі, ну, хочуць, ну, скажам, будучай Беларусі пасля Лукашэнкаўскай давяраць свой лёс, ну, людзям, якія неяк усталяваліся ў сваёй прафесіі, дасягнулі нейкіх вершыняў, а не, калі казаць пра лідары апазіцыі, не лідары партыі, якія ўсё жыццё былі актывістамі партыі, і так атрымалася больш як бы нічога ў дзяржаўным кіраўніцтве не ўспрымалі. Я падтрымаў бы Светлану зараз, да? Бо спадзявацца, складаць надзею трэба не на нейкіх персонаў, там харызматычных, прыгожых ці разумных, да? А на сябе. І вось мне здаецца гэта пачуццё, што мы самі, да? Яно гучыць жа ж на вуліцах, у дварах там і так далей. Мы самі вырашаем свой лёс. І вось гэта ускладанне надзеі на сябе, а не на кагосьці. Ні Бог, ні цары, ні герой патрэбен сённяшнім беларусам, якія сталі людзьмі звацца, адчулі сябе людзьмі. Але вось тут это хістанне, да, і туды, і туды. І туды, і туды. І тым больш, што ва ўлады таксама ёсць надзеі. І мы ведаем, што вялікія планы на наступны год у нашай улады. І, па-моему, відавочная надзея ўтрымацца. Давайце мы ўсё ж такі, як-ніяк, са сродкамі масавай інфармацыі ўплываем на думкі. Нашая ўлада сёння, гэта Ціхановская. А рэжым, гэта рэжым. У іх там свая ўлада. Давайце не будзем прызнаваць ўжо іх уладаю для сябе. Дамовіліся. У беларускага рэжыму таксама ёсць надзея. І мы ведаем пра гэтыя планы усебеларускага народнага сходу, нам казалі пра рэферэндум. Цяпер высвятляецца, што ў бюджэце на наступны год сродкі на рэферэндум не закладзены, а гэта значыць, што вельмі верагодна, што тыя, хто казаў, ніякага рэферэндума не будзе, кулуарна нейкія могуць змены прыняць, і ўсё працягнецца. Вельмі верагодна, што такі сцэнар разглядаецца. Тут же ж такая справа, таксама амбівалентнасць. Але ёсць, да? Якім ён будзе? Як былі прэзідэнцкія выбары, ці
ці сапраўды нехта будзе лічыць галасы. Пытанняў вельмі шмат. Баяцца нават рэферэндум. Яны разумеюць ужо, што гэтыя трэшчыны пайшлі, паказалі выбары, што нават выбарчыя камісіі пачалі даваць. І гэты аргумент у пользу таго, што на карысць таго, што не будзе рэферэндум. Не будзе, да, бо яны разумеюць, што ўжо ўсё не прадбачана. Ужо выбарчыя камісіі будуць даваць рэальныя вынікі, і людзі будуць стаяць. Так што, дайце надзею. Вось глядзіце, якая рэч. Аптымізм, надзея — это адна штука, да, а трэба яшчэ мець рэалізм, рацыянальнасць. Вось паслухмянасць, законапаслухмянасць беларусаў, калі мы выходзілі на першапачатковыя пратэсты, стаялі ў чэргах там і так далей, усё па законе. Усё па законе трэба рабіць і так далей. І потым, калі здарыліся пратэсты, утварыўся каардынацыйны савет, нам усе казалі, ён жа ж нелегітымны. Гэта ўстаноўка рабіць усё па законе. І таму то, што паза законам нелегітымна, яно стварае вось гэтую, ну, несуразную такую рэч, да, што на рэвалюцыю хочацца атрымаць дазвол, каб яе дазволілі, да? Але паглядзіце, і на контррэвалюцыю ж дазволу ніхто не дасць. Так, я думаю, гісторыі, да? І таму рэферэндум ці вось паглядзіце, што было з гэтай патаемнай інаўгурацыяй, да? Вось яны ж і рэферэндум так, да? Прыкладна, і ўсе беларускі гэты сход і рэферэндум могуць правесці тайна сярод сваіх. Калі ўжо вы сказалі, сапраўды гісторыя паказвае ад Індыі, да, ну хаця б змаганне за амерыканскую незалежнасць, усё гэта было ў пэўны час парушэннем існуючых законаў. Не, ну рэвалюцыя ты ёсць, нават не рэвалюцыя, нават адмена дзеючых законаў. Так, нават мірны пратэст, як там у Індыі, і гэта ўвесь час парушэнне законаў, якія не заўсёды супадаюць з правам. Бываюць, як Беларусі зараз, законы антыправавыя, да? Антычалавечыя законы, і як іх можна не парушаць, гэта проста пытанне вялікае. Мы краіна, нацыя перараслі той дзяржаўны лад, які трывалі ўсе гэтыя гады. Вот адзін з вынікаў гэтага году. А значыць, і ўсе законы гэтага дзяржаўнага ладу недзейсныя. Это вот вы так кажаце, але для беларусаў ўсё-ткі застаецца такая павага да дзяржавы як функцыі, да сваёй незалежнай дзяржавы і да дзяржавы як да дзяржаўных інстытутаў, і яны, вот это вялікая дылема, яны баяцца, можа быць, нават ну занадта, вось як нават людзі абсалютна апазіцыйныя да Лукашэнкі, якія яго цяпер не могуць, вот яны, калі былі пытанні там пра страйкі, яны баяцца, а раптам гэта разбурыць нашу эканоміку, а раптам гэта разбурыць нашы дзяржаўныя інстытуты, можа гэта прывядзе горш, ці зараз дыскусія пра санкцыі, а раптам гэтыя санкцыі зробяць горш для нашай там прамысловасці. Ну, гэта ж здаровая рэакцыя, сапраўды, навошта рабіць тое, што горш? І калі, а як без гэтага перамагчы сістэму? Ну, трэба шукаць. Калі ее не падрываць. Шукаць такія захады. Вось гэта пытанне, таму што я звярнула ўвагу на недаўны выступ Наталлі Качанавай у школе, дзе яна сказала, што ў яе ёсць навагоднія пажаданні, каб у Беларусі зноў быў мір і спакой. І у мяне таксама такое, ну, як да, па-рознаму, ну, да, і гэта, ну, да, аб'ядноўвае ўсіх, і тых, да, і Качанаву, і тых, хто сёння сядзіць у турмах ці выходзіць з акцыямі пратэста. Але вось шляхі, ну, кожны разумее, розныя. Таму што мы хочам, каб апаненты рэжыму хочуць, каб улада нарэшце іх пачула, каб нарэшце пачаўся нейкі, я б смеласць на сябе вазьму, ўсё ж такі законны шлях развіцця нашай краіны, бо ў Канстытуцыі напісана, што народ абірае ўладу на адкрытых і дэмакратычных выбарах. Правільна? Нават гэта законны шлях развіцця краіны. А той бок хоча, каб усе селі дома, смоўклі і нават не вывешвалі бел-чырвона-белыя трусы на балконе. Я б такую паралель правёў, што то, што зрабіў Лукашэнка, ну, у жніўні, гэта, ну, вось як нейкі злодзей украл у вас кашылёк, і ён уцікае. Задача чалавека і задача праваахоўных органаў гэтага злодзея дагнаць. Лукашэнка украл выбары, фактычна ажыццявіў пераварот, і задача ўсяго грамадства і задача нармальных праваахоўных органаў была б такога чалавека затрымаць, паставіць на месца і вярнуць справядлівасць. То бок грамадства нават не хоча, каб там не толькі каб пачулі, грамадства хоча, каб аднавілася справядлівасць, каб злодзей, каб які украл кашалёк, быў пакараны і адпаведна заканадаўству. Ну што ж, гэты год паказаў, што беларусам сапраўды трэба ў першую чаргу спадзявацца на саміх сябе. Па журналісцкай традыцыі я ўсім жадаю ў новым годзе як мага больш добрых навінаў
і давайце самі гэтыя навіны паскараць. Святлана Калінкіна, Уладзімір Мацкевіч, Віталь Цыганкоў. Да сустрэчы з вамі ў новым годзе.